Ну что, начинаем? У тебя тоже было такое, что боишься говорить по-белоруску, бо не уверен, что все правильно скажешь, думаешь, что будешь смешно гучать, некие слова там русские уставлять. Короче, какая тут тросянка получится. Да не бойся ты, сегодня якраз видео про тросянку, так что можешь расслабиться и получать удовольствие. Я расскажу, откуда это взялось, чем отличается тросянка от диалекта и ці нормально разговаривать на тросянцы. А ты покудова жмакни гэтае сердечко под видео, каб яго поглядела больш людзей. Луби! Луби на тросянцы! Не дазваляй сваім марам заставацца марамі. Учора ты адкладаў на заўтра, так што сёння луби на тросянцы! Ажыццяві сваю мару! Некаторыя беларусы ўжо даўно перайшлі на беларускую, пакуль ты прачынаешся і баішся пачаць. Чаго ты чакаеш? Лупі на тросянцы! Лупі! Так, ты гэта можаш. Так што проста лупі на тросянцы! Само слово «тросянка» пайшло ад разбаўленага саломай корму для кароў. Калі ў гаспадара мала добрага сена, ён дадае туды салому і растрасае гэта ўсё. Карова не заўважае інфляцыі сена і з'ядае тросянку. На манер мешаніны сена і саломы тросянкай у 80-х гадах сталі называць і сумесь беларускай і расейскай моў. Але чаму канкрэтна ў гэты час? Змяшаная беларуска-расейская гаворка існавала і раней, але вялікую ролю у шырокім распаўсюджанні тросянкі адыгралі сталінскія рэпрэсіі, якія былі скіраваны супраць нацыянальнай эліты. Пад уплывам атмасферы тэрору адбываўся масавы пераход на расейскую мову жыхароў мястэчак і гарадоў. Далей паступова пачалася індустрыялізацыя і масавая урбанізацыя. Тысячы жыхароў вёсак сталі пераязджаць у расейскамоўныя гарады. Былыя вяскоўцы, на жаль, саромеліся ці баяліся гаварыць на роднай мове і сталі пераходзіць на расейскую. Але беларушчыну не так проста выбіць з нашых людзей, таму многія замест чыстай расейскай мовы загаварылі на такой змешанай гаворцы. Паслей, у другой палове 80-х гадоў пачалася перабудова. Стала больш свабоды слова і ў часопісах з'явілася крытыка моўнай сітуацыі ў краіне. Там жа і распаўсюдзілася слова «тросянка» ў значэнні мешаніны моў. Шок! Брытанскія вучоныя падлічылі, што для таго, каб канал на пачатку было слова пачаў самаакупацца, нам патрэбна каля 40 сталых спонсараў ад 3 да 30 $. У нас няма ніякіх вялікіх грантаў ці фундатараў, таму ахвяраванне кожнага будзе для нас адчувальным і важным. Калі ласка, падтрымлівайце нас на Buy Me a Coffee ці Патрыёне, спасылка ў апісанні. Але існавалі і іншыя назвы гэтай з'явы. Напрыклад, у 1920-х гадах Вацлаў Ластоўскі прыдумаў слова «чаўня» ад «чаўпсці», што значыць казаць лухту. Агулам, як толькі тросянку не называлі, і моўная жвачка, і мешаніна, ламаніна, тарабаршчына, нават Демянцееўка ў гонар Мікалая Демянцея, старшыні Вярхоўнага Савета БССР. Але прыжылося толькі слова «тросянка». Дарэчы, яго амаль не выкарыстоўваюць у лінгвістыцы, каб унікнуць негатыўнай канатацыі. У навуковых працах тросянку называюць беларуска-расейскае змешанае маўленне. Сумесь моў – гэта нярэдкая з'ява ў гісторыі. Ёсць меркаванне, што ангельская мова – гэта таксама свайго роду тросянка, якая ўзнікла пасля нашэсцяў вікінгаў, нарманаў і ўплыву іх моў на стараангельскую. О боже, прошу, не забивайте! Ха-ха-ха, чаму бы мне цябе не забіць? Я зраблю ўсё, што вы хочаце. Ну, ёсць адна ідэйка, добра. Вось на табе эксперыментальны эліксір, пасля якога ты забудзеш сваю мову і пачнеш гаварыць на нашай. Ну, добра. Срутав, сот, зол.
О боже, здаецца, мы стварылі сапраўдную пачвару. У беларускай гісторыі змешванне моў адбывалася, можна сказаць, спрадвеку. Можам успомніць уплыў польскай мовы ў Рэчы Паспалітай, калі ў старабеларускіх тэкстах сталі з'яўляцца паланізмы. Также мы памятаем пра ўплыў расейскай мовы, які пачаўся пасля падзелаў Рэчы Паспалітай. Паводле некаторых даследчыкаў да беларуска-царкоўна-славянскай трасянкі можна залічваць нават тэксты Францішка Скарыны, а таксама простую мову, на якой пісалі Мялецій Сматрыцкі, Іван Ужэцкі і іншыя беларуска-украінскія пісьменнікі сярэднявечча. Чым жа трасянка адрозніваецца ад дыялекту? Трасянка – гэта несістэмнае маўленне, якое ўзнікае, калі чалавеку прыходзіцца пераходзіць на іншую мову, якой нададзены вышэйшы статус, але пры гэтым ён не валодае гэтай мовай. Асноўная характарыстыка трасянкі – гэта несістэмнасць. Складана скласці асобны слоўнік ці правілы трасянкі, бо ад чалавека да чалавека рысы моўнай мешаніны могуць адрознівацца. Дыялект жа – гэта сістэмная з'ява, утвораная на пэўнай мясцовасці на працягу вялікага адцінку часу. А вось, напрыклад, сумесь дыялекта з расейскай мовай – гэта ўжо трасянка. Феномен змешанай мовы сустракаецца не толькі ў нас і украінцаў. Ёсць яшчэ крэольскія мовы. Гэта калі ў афрыканскіх і амерыканскіх калоніях еўрапейскія мовы змешваліся з мясцовымі дыялектамі. Ёсць яшчэ такая з'ява, як піджын. Гэта вельмі спрошчаная сумесь двух моў, якая служыць для таго, каб паразумецца ў вельмі канкрэтнай вузкай сферы. Напрыклад, у гандлю для абмену таварамі. Адрозненне нашай трасянкі ад крэольскіх моў і піджынаў у тым, што трасянка, і, дарэчы, украінскі суржык таксама, гэта сумесь двух блізкіх славянскіх моў, якая не магла ўзнікнуць, напрыклад, на грунце казахскай мовы. Геннадзь Цыхун. Няма падставаў цалкам атаясамліваць трасянку з піджынамі ці нават крэольскімі мовамі. Найперш таму, што тут ідзе гутарка аб узаемадзеянні блізкароднасных моваў. У той час, як пры ўтварэнні апошніх узаемадзейнічалі звычайна далёкія ў генетычным і тапалагічным пляне мовы. Яе можна вызначыць хутчэй як крэалізаваную мову ці дакладней крэалізаваны варыянт беларускай мовы. Такім парадкам, трасянка гэта дрэнна ці добра, і што з ёй рабіць? Я ўважаю, што з аднаго боку гістарычна ўзнікненне трасянкі гэта сведчанне адмоўных працэсаў у нашай мове. Калі людзі пад страхам рэпрэсій ці проста пад моцным уплывам былі вымушаныя спрабаваць размаўляць па-расейску. Але з іншага боку, у трасянцы захоўваецца шмат беларускіх элементаў, а гэта значыць, што застаецца прастора для вяртання цалкам да роднай мовы. Таксама у наш цяперашні час трасянка стала для многіх пераходным этапам ад расейскай мовы да беларускай, і пераскочыць гэты этап немагчыма. Таму пры пераходзе на беларускую не бойцеся трасяніць і рабіць абмылы, бо нельга добра вывучыць мову, не практыкуючы яе, а практыка гэта вельмі часта трасянка. Такім чынам, трасянка гэта пераходны перыяд, вынікам якога можа быць як моўная рэгенерацыя, так і моўная дэградацыя. Усё залежыць ад вашай інтэнцыі і матывацыі. А вы што думаеце пра трасянку? Напішыце сваё меркаванне ў каментарах. Я, дарэчы, чытаю ўсе каментары і часта адказваю. З вамі быў Ілля Сіўцоў, і на пачатку было слова. Бывайце! Асобная падзяка сябрам на Патрыёне: Івану Бахціну, Вячы, Уладзіславу Лапко, Марыі, Cat No. 3, Даніілу Вашкевічу, Валерыю Чадовічу, Дмітрыю Судніку, Эліс, Мова Няўрова, Тэхнадзік Хакерспейс, Назвы не будзе, Галантырэя і Ганне Марыі. Каб трапіць у наступнае відэа, падпісвайцеся на Патрыён, ці я завёў таксама Buy Me a Coffee.